У зале незалежнасці Карэі ёсць ліст Юнбонгеля да сваіх сыноў. Присвятите себе незалежности своей краины, покуль у вас есть дыхание. Паколькі рух за незалежнасць падобны да нашага Евангеля, ліст глыбока крануў маё сэрца. Што сказана ў Данііла 7. Малы рух воеваў са святымі і перамог іх. Таму мы страцілі нашу духовную мову. Доўгі час мы забыліся, што дзень суботні – гэта субота. Каля 1600 гадоў мы не святкавалі Пасху і забылі, што гэта праўда, якая змяшчае асаблівую Божую ласку. Паколькі перамог малы рог, д'явал, вораг Бога, мы страцілі нашу духовную мову і пісьменства. Мы страцілі ўсю мудрасць і веды пра Царства Нябеснае. Вось чаму мы маўчалі каля 1600 гадоў. Па гэтай прычыне Бог зноў прыйшоў на зямлю і аднавіў шлях, які змяніў сатана. Паглядзім у кнігу Данііла, раздзел 7, верш 15. «Затрапятаў дух мой, Даніілаў, ува мне, у теле маім, і уявы галавы маёй збянтэжылі мяне. Я падышоў да аднаго, што стаяў наперадзе, і спытаўся ў яго пра сапраўдную сутнасць усяго гэтага, і ён пачаў гаварыць са мною і растлумачыў мне сэнс сказанага. Гэтыя вялікія зверы, якіх 4, азначаюць, што 4 царствы паўстануць з зямлі. Потым прымуць царства святыя ўсяпышняга і будуць валодаць царствам вавек і вавекі вякоў. Тады пажадаў я дакладнага тлумачання пра 4-га звера, які адрозніваўся ад усіх і быў вельмі страшны, з зубамі жалезнымі і пазурамі меднымі, жэр і трушчыў, а рэшту таптаў нагамі. І пра 10 рагоў, якія былі на галаве ў яго, і пра другі, што зноў выйшаў, перад якім выпалі 3. Пра той самы рог, у якога былі вочы і вусны, што гаварылі пагардліва, і які з выгляду стаў большы за астатнія. Пакуль не прыйшоў з прадвечны днямі і замаўся суд ухуваў святы. Хто такі старажытны днямі? Гэта Бог. Паколькі Бог больш не мог трываць такога, ён прыйшоў зноў, і суд дадзены быў святым усявышняга. І настаў час, как царствам аваладзелі святыя. Я бачу, як гэты рог сварыўшы са святымі і перамагаў іх. Бог выліў сваю сілу і прыклаў усе намаганні, каб аднавіць 7 святаў у 3 часах, якія сатана адабраў у нас. Ён аднавіў Пасху і дзень суботні. Такім чынам Бог адкрыў праўду жыцця, шлях жыцця, каб мы маглі вярнуцца ў Царства Нябеснае. Што будзе са святымі пасля гэтага? Гаворыцца, што яны змогуць валадаць страчаным Царствам Нябесным. Простым чаканнем нічога не вернеш, як не чакаюць, пакуль хурма упадзе з дрэва. Калі мы прысвячаем сэрца, розум і нават жыццё, як актывісты за незалежнасць, што прысвяцілі ўсё краіне і народу, тады мы можам вернуць страчанае. Тады, што наконт духоўнага? Старажытны днямі прыйшоў і аднавіў страчанае. Атрымаўшы вучэнні ад нябеснага бацькі і нябеснай маці, мы ведаем сваю ідэнтычнасць і важнасць нашага руху за духоўную незалежнасць. Вось чаму мы праводзім гэты рух. Як мы ажыццяўляем рух за духоўную незалежнасць? Мы прапаведуем Евангеля, 7 святоў у 3 часах Новага Запавету усім народам. Спадзяючыся, што мы зможам данесці людзям, што шлях выратавання ў гэтай праўдзе, я хацеў бы завяршыць сённяшнюю пропаведь. Вялікі дзякуй.